«Жив-быў горад». Мае вітанні, з вамі Аляна Давыдава і некалькі хвілін пра самае цікавае і, магчыма, малавядомае жыцця нашых вёсак і гарадоў. Гродзенская вобласць, Гродзенскі раён, гарадскі пасёлак Сапоцкін, у ім мёртвае возера, а непадалёк жывы Аўгустоўскі канал, жамчужына Прынёманскага краю і помнік гідратэхнічнага дойлідства. Магчыма, калі б ведалі мову вады, то зразумелі, пра што толькі што расказваў Аўгустоўскі канал. Можа, пра тое, што яго даўжыня спачатку была 101 кіламетр 200 метраў, потым рэчышча Нёмана змянілася, а яшчэ глыбіня канала, і давялося дабудаваць падчас рэканструкцыі ў 2004-2006 годах яшчэ 2 кіламетры. Расказвае метадыст, інструктар турыстычнага інфармацыйнага цэнтра Сапоцкін Галіна Касьян. Всего на нашей белорусской территории находится 4 судоходных шлюза. Самый популярный – Домбровка, однокамерный. И заманчив он еще тем, что здесь есть плотина. Нужна она для сброса воды. Если в основном русле слишком высокий уровень, тогда можно отрегулировать его с помощью плотин. Аўгустоўскі канал – гэта унікальны аб'ект гідратэхнічнай архітэктуры, які злучыў 1824-39 годах Нёман і Віслу, і праз амаль два стагоддзі пасля ўзвядзення здзіўляе маштабамі і арыгінальнымі інжынернымі рашэннямі, у тым ліку разводнымі мастамі. Первыя масты, которые строились на канале, это были кранапад'ёмныя, они были полностью деревянные. Но время сделало свое, и дерево, такой материал – войны, соответственно, не сохранились. А потом была такая глобальная большая реконструкция в межвоенное время. Уже строили вот такого плана своды. И нам повезло, сегодня есть восстановленный разводной мост. І гэта трэба бачыць, а яшчэ фота зрабіць. Месца цудоўнае увогуле. Канал – суцэльная лакацыя для фотапрацэсу, для актыўнага адпачынку, а яшчэ тут музей ёсць. Такіх домікаў на нашай беларускай часці Аўгустоўскага канала 3. Пастроены з краснага кірпіча, і это тот самы кірпіч, каторым первоначальна укладывалі шлюзавыя камеры. Раней гэта быў дом наглядчыка канала. Тут жа жыла яго сям'я. Што цікава, экспазіцыі дзеляцца па перыядах. Вялікая ўвага падзеям, які адбываліся ў раёне каналу перыяд сусветных войнаў першай і другой, а яшчэ рэканструкцыі ў пачатку 21-га стагоддзя. Дарэчы, музей не адзіны будынак, які можа тут зацікавіць. Ёсць яшчэ, дзе прадстаўлена ўсё, чым маглі карыстацца наглядчыкі канала ў 19-м пачатку 20-га стагоддзяў. Увогуле, расказваць пра Аўгустоўскі канал, што, як, навошта, можна доўга і нават бясконца, аднак лепш аднойчы сюды прыехаць, чым 100 разоў слухаць пра гэта месца. Пакуль усё, да сустрэчы. Жыў быў горад.